Што значыць слова квір? Квір – гэта слова, якое прыйшло з ангельскай мовы. Спачатку яно азначала дзіўны і было абразай супраць негетерасексуальных і нецысгендерных людзей. Але пазней ЛГБТК+ супольнасць пераасэнсавала яго і зрабіла сваім. Цяпер квір – гэта не абраза, але вельмі шырокае паняцце. Яно можа абазначаць любога чалавека, чыя сексуальная арыентацыя ці гендерная ідэнтычнасць выходзіць за рамкі цысгендернасці і гетерасексуальнасці. Напрыклад, геі, лесбійкі, бісексуалы, трансгендерныя, небінарныя, асексуальныя персоны – усе яны могуць называць сябе квірамі. Але таксама чалавек можа выкарыстоўваць тэрмін квір як самастойны тэрмін для пазначэння сваёй гендернай ідэнтычнасці ці сексуальнай арыентацыі. Гэты тэрмін таксама выкарыстоўваецца як сінонім абрэвіятуры ЛГБТК+. А яшчэ як больш шырокая і інклюзіўная фармулёўка, якую выкарыстоўваюць для таго, каб замяніць слова «гей». Калі гаворка ідзе не пра нешта, што датычыцца толькі гамасексуальных мужчын, але і пра нешта, што датычыцца іншых ЛГБТК+ персон. Гэта дазваляе больш карэктна пазначыць, пра што ідзе гутарка. Напрыклад, пра аплікацыю для знаёмства для геяў ці пра аплікацыю для знаёмства для ўсіх ЛГБТК+ персон. Карацей, квір – гэта вельмі шырокі тэрмін, які дазваляе нам, квір-персонам, гутарыць па сябе гучна, адкрыта і зразумела. І вельмі крута, што мы аднялі яго ў квірфобаў.